эфире новини Витебской области. У студии Наталья Байнарович. Витаю вас. Бярэзінскі біясферны запаведнік атрымае грант па мерам у 100 тысяч еўра на развіццё экатурызму. На яго тэрыторыі будзе створаны цэнтр міфалагічнага турызму. Тут з'явіцца музей экалагічная сцежка, экспазіцыя пад адкрытым небам. У Беларусі такому турыстычнаму аб'екту няма аналагу. Са 150 удзельнікаў, якія падалі заяўкі на грант, абраны 16. Праект на базе бярэзінскага запаведніка пад прадстаўніцтвам беларускага грамадскага аб'яднання «Адпачынак у вёсцы» заняў 6 месца. Яго рэалізацыя пачнецца ў студзені 2016 года. А завяршыць усе работы плануецца да канца 2017 года. Усе сем'і, у якіх выхоўваюцца непаўнагадовыя дзеці, правяраюць супрацоўнікі МНС. Пажарная бяспека пад асаблівым кантролем пасля таго, як у Віцебску на праспекце Будаўнікоў у агні загінула 7-гадовая дзяўчынка. У кватэры не было пажарных апавяшчальнікаў, і цяпер інспектары ўсё часцей настойваюць на іх устаноўцы. Рэкамендацыі выслухалы наш корэспандэнт Вольга Шмаргун. С початком отепляльного сезона супрацовники МНС и днюють, и ночуюць у приватным секторе. Под контролем у першую чаргу пячное отепление, особливо у домах, где живут шматдетные семьи. Все лето спис адрасов значно поширился, только у Витебскую больше за 41 тысячу. Инспекторы не обминуть ни водную семью с детьми, навод коли живе тая у кватеры и выховываю сяго только одно дитя. У Ины Шайко шестеро малых, гэты дом на улице Пролетарской набыли меньш за год тому. Пожарная комиссия яго пакуль не прымала. И про рэхі у пожарной бяспецы супрацоўнікі МНС знаходзяць адразу. Вялікая колькасць бытавых прыбораў, пластык ва ўнутранай апрацоўцы пакояў, толькі вось не аўтаномных пажарных апавяшчальнікаў, ні вогнетушыцеляў няма. Праўда, гаспадыня запэўнівае, іх плануюць установіць, да і дзяцей вучаць не гуляць за гнём. Никакие костры, никакие гуляния со спичками, вот нигде. Не лазить ни в котлах, самим не включать, ничего не это. Это, конечно, запрещено. Тым не менш, инспекторы разумеюць, у гэты дом им яшчэ прыйдзецца вярнуцца, каб праверыць, ці выканае сям'я рэкамендацыі. Взрослый, правда, большой, понимает, что нельзя играть со спичками, да, что нужно присматривать за братьями, за сестрами, чтобы они там нигде ничего не поджигали, ни на улице, ни в доме, правда? По наступным адресе на улице Карла Маркса инспектору сустракая мать 8 детей Анастасия Духович. Про установку автономных пожарных оповещальников у своей трехпокоевой кватеры великая семья поклопотилась. Правда, от зоркого вока инспекторов не утаились лямпочки без плафонов и оголенные проводы. Яны могут стать причиной узгорания. Там у господы не раять, серьезнее отнестися до пожарной безопасности. По поводу извещателя обязательно, чтобы не оставляли без присмотра электроприборы включены, газовое отопление. И вот такая памяточка для родителей. Пожалуйста, свободную минутку почитайте, изучите вот, и соблюдайте, конечно, все правила. Таких рекомендаций у ближайшие дни супрацовники МНС огучат сотни. Суместные рейды зараз проходят по всей области. Мы уделяем внимание, в первую очередь, это установки и наличию автономных пожарных извещателей. Это прибор, который предупреждает возникновение пожара. В случае малейшего задымления он срабатывает и оповещает человека о пожаре. За уваги, рейды и рекомендации – это все, что могут супрацовники МНС для профилактики пожаров. Тем часом, с початку года по области у огни загинули трое школьников. И за разговорка повинна идти про то, как обовязывать семьи с детьми устанавливать автономные пожарные оповещальники. Вольга Шмаргун, Леонид Табола, Дмитрий Котов. Новины. Витебск. У Витебску прошел финал пешего областного творчего проекта «Восинский марафон 2015». Он объединил педагогу, милиционеру и их подопечных, подлетку, которые находятся на улику инспекции по справах неполногодовых, те у социально небеспечном становище. Гульня клуба веселых и знаходливых дозволила детям раскрыть свой творческий потенциал, у жартовной форме нагадать об тем, чего нельзя робить, и подказать, что робить, как жыццё стало лепше и приватнее. Заявки на удел в Осинском марафоне подали 19 команд. У финал вышли 6. Главная цель – это объединить усилия учреждений образования, органов внутренних дел, учреждений дополнительного образования, комиссии по делам несовершеннолетних, общественных организаций и путем игры КВН формировать у них и гражданскую позицию, и правовую культуру, и законопослушное поведение. Мы старались своей командой, мы пытались найти ту точку опоры,
то сильное звено в нашей команде, которое принесло бы нам победу. Мы придумывали шутки, сидели часами в зале, репетировали. У выніку трохгадзіннай барацьбы пераможцамі першага восеньскага марафону стала каманда з Полацкага района. Яна будзе абараняць гонар вобласці ў рэспубліканскім фінале, які пройдзе напрыканцы лістапада ў Мінску. Аршанская велосипедистка Татьяна Широкова установила рекорд Беларуси у индивидуальной гонцы переследования, якая проходила на первом этапе Кубка Свету по велоспорте на треку у Колумбии. Дистанцию 3 километра наша землячка переодолела за 3 хвилины 300 и 984 тысячные секунды. Татьяна Широкова заняла другое место у гонцы с выпробованием. А на 20-м чемпионате свету по кикбоксингу, який финишовал у Сербии, у составе сборной Беларуси солировали полоские спортсмены. Яўген Цяліца стаў чэмпіёнам свету ў дысцыпліне К1, а яго партнёр па камандзе Артур Ісаянц заваяваў серабро. Королева спорту лёгкая атлетыка збірае маладую світу. Беларуская федэрацыя лёгкай атлетыкі па ўсёй краіне правяла акцыю 300 талентаў для каралевы. Для ўдзелу ёй запрасіла хлопчыкаў і дзяўчынак, якія мараць займацца спортам. У Віцебску для будучых лёгкаатлетаў арганізавалі вучэбна-трэніровачны збор, дзе яны пад кіраўніцтвам вопытных настаўнікаў асвойвалі і новыя прыёмы і навыкі. Сергей Місурагін з падрабязнасцямі. Мы становімся на калені. Берём мяч. Он лёгкі, мяккі. Республіканская спартыўная акцыя 300 талентаў для каралевы аб'яднала ўсе рэгіёны Беларусі. Арганізавала яе Беларуская федэрацыя лёгкай атлетыцы для вучняў другіх чацвёртых класаў, якія мараць стаць пад сцягі каралевы спорту. Самыя хуткія, лоўкія і трывалыя прайшлі два туры выпрабаванняў і заваявалі права прыехаць у абласныя цэнтры, каб атрымаць майстар-клас ад прафесіяналаў сваёй справы. Школьнікі Віцебскай вобласці знаходзіліся ў ідэальных умовах. Яны жылі, займаліся і трэніраваліся на базе вучылішча Олімпійскага рэзерву разам з дарослымі лёгкаатлетамі. Дзеткі сабраны ў нас са ўсіх раёнаў вобласці. З удавольствам прыязджаюць, вучацца, смотрят, як займаюцца старшыя спартсмены, як яны перанімаюць опыт. Ну, я думаю, што ў будучым яны будуць больш увлекацца спортам, інтарэсавацца спортам, ну і проста здаровы образ жыцця. На першы позірк практыкаванні, якія выконвалі дзеці, былі не вельмі складанымі. Але каб справіцца з заданнем правільна, трэба было вельмі пастарацца. Калі ж адчуваеш падтрымку аднагодкаў, то і справа ідзе значна лягчэй. Ну, я сюда попала, потому что я с детства занималась спортом. Я уже четвертый раз на соревнованиях. Ну, было все легко. Было тяжело, а иногда было легко. А попала сюда, ну, потому что был, наверное, спортивный сильно. Вучэбна-трэніровачны збор завяршыўся, юныя спартсмены працягнуць заняткі дома. Наперадзе іх чакае сталічны фінал рэспубліканскіх спаборніцтваў, а трэнеры па лёгкай атлетыцы тым часам прыглядаюцца да будучых выхаванцаў. Сергій Місурагін, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. «Культпралёт» – мастацкий проект под такой назвой представил Витебску модный столичный мастак Руслан Вашкевич. В той час, как культурные подеи Беларуси по инерции концентруются у Минску, Руслан Вашкевич наумысленно смещает звыклый центр мастацкого життя на периферию. Захопленный неформальным хаосом выставочной арт-просторы на Толстого 7, он представляет свою новую серую витрины простины. Когда я сюда приехал в Витебск и посмотрел ваши залы, вот это пространство мне очень понравилось. Такой неформальной обстановкой, абсолютно вот таким творческим безобразием, по-хорошим, по-настоящему. И, ну, оно как бы из художника снимает лишнюю ответственность. Такую. Можно как-то проявить, можно рискнуть на какой-то дерзкий жест. Тут нету каких-то очень важных сообщений для зрителя. Тут есть такое обещание просто какой-то свободы, обещание какого-то драйва. Это декорации к нашей жизни. Это не искусство, на которое надо там бояться смотреть, вздыхая, а это вот всего лишь то, на фоне чего мы можем себя проявить более свободно. На думку мастака, правінцыйны глядач больш зацікаўлены і гатовы да асэнсаванага дыялогу. Яго карціны іранізуюць над грамадствам спажывання. Сам Вашкевіч называе гэта ікея-фармат. Фармат клішаваных абразкоў карыстальніцкага інтэрфейсу.
Акунуцца ў свет спакою і гармоніі, захапіцца прыгажосцю навакольнага асяроддзя запрашае латвійская мастачка Лайма Акмінціня. Яе выстава адкрылася ў абласным мастацкім музеі. Сярод першых наведвальнікаў была Святлана Макаева. Выстава Лаймы Акмінціня стала працягам двухбаковай творчай садружнасці. За апошнія гады віцебскі глядач адкрыў для сябе новыя імёны таленавітых латвійскіх майстроў, работы якіх адрозніваюцца разнастайнасцю жанраў і стыляў. Выставка Лаймы Акмінціні – это еще один вектор в этом развитии, потому что сотрудничество между детскими художественными школами – это, пожалуй, очень важный и нужный момент. Лес – голосы. Такую назву дала своей выставе Лайма Акмінціня, живописец, магистр педагогики, выкладчик мастацкой школы у Юрмале. Дзяцінства Лайма прошло побач с лесом, тому и на свои картины яна переносит его чароўныя мелодии, отчувая шкалаханне лісця, траў и нават их пах. Голосы. Гэта другая тэма карцін мастачкі. Спявак і рух спеваў, унутраны і вонкавы. Лайма, як і многія ў Латвіі, спявала ў аматарскіх харах. Свята песні і танцы, якое праходзіць у Рызе, мае вялікае значэнне для ідэнтычнасці латышскага народа. Калега і сябра мастачка Лайна таксама не ўяўляе жыцця без песні і пэндзаля. Але Лайма здзіўляе яе сваёй шматграннасцю, уменнем спалучаць многае ў творчасці і жыцці. Лайма вырасціла трёх больших хороших сыновей. Она работает и в Юрмальской школе, она работает и в церкви и делает мультфильмы, которые хорошо поступают там, ну, в всемирном конкурсе. Тем более она, ну, как вы видите, прекрасная художница. Лайма пропоновала наведвальникам выставы «Духмяна почастунок». Я хотела что-то привезти из Латвии, из латвийских лесов, и хотела угостить латвийским черным хлебом и медом. С картинами Лаймы Акмінціня можно познакомиться у областным мастацким музее. Выстава открыта до 23 листопада. Светлана Макаева, Александр Приставка, Новина Витебск. Агляд свежых падзей чарговага нумара газеты «Віцебскія весці». 5 лістапада журналісты раскажуць, колькі часу спатрэбілася спецыялістам «Віцебска-Былгаза», каб пабудаваць і ўвесці ў эксплуатацыю газаправод у аграгарадку Зубрэвіча Ашанскага района. Якія ўнікальныя навукова-тэхнічныя распрацоўкі былі прадстаўлены ў Наваполацку падчас 4-га эканамічнага форуму, дзе знаходзяцца новыя ўчасткі платных дарог і як будуць разлічвацца за праезд вадзіцелі. Акрамя таго, карэспандэнты газеты пабывалі ў вёсцы Мурагі Расонскага района, на радзіме самага містычнага беларускага пісьменніка Яна Баршэўскага. Пра ўсё гэта на старонках чарговага нумара газеты «Віцебскія весці». Выпуск навін на гэтым завершаны. Я з вамі развітваюся. Прагноз на бадзёры настрой ад «Макдональдс» 1 верасня. Кожны 7 кубачак кавы на сняданак бясплатна. Узнай, кто ты, сова или жаворонок. Участвуй в акции «Макдональдс» и получи 7 кофе на завтрак в подарок. Подробности на mcdonalds.by. У ближайшие сутки по области будет воблачное надворье, переважно без опадку. Ночью и раницей местами туманный, ветер неустойливый, слабый. Температура по ветру ночью плюс 1, плюс 6, днем плюс 5, плюс 10. У Витебску так само будет воблачно, переважно без опадку. Ночью и раницей слабый туман, температура по ветру ночью плюс 4, плюс 6, днем от 6 до 8 градусов тепла.